Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету диво обвещают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют.
U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchом Твоим. Калі ўсё было ахоплена глыбокай цішай і надышла сярэдзіна ночы, Твоё ўсемагутнае слово, Пане, сышло з неба з каралеўскіх пасадаў. Гэтымі словамі з кнігі мудрасці распачынаем сённяшнюю літургію святой мшы у другую нядзелю пасля нараджэння Пана. Далей, дзелючы радасць нараджэння Езуса Хрыста, разважаем таксама ягонае слово, якое да нас кіруе. Асаблівым чынам прагнем сёння наблізіцца і прыблізіць да сябе таго, хто прамаўляе да нас. Той, хто мае дар казаць, мае дар прамаўляць, казаць слова, то пакліканы да адносінаў, да дыялогу. Бог, які першы выказаў слова, а дзякуючы якому ўсё сталася, так як сёння будзем чуць на пачатку Евангелія паводле святога Яна, запрашае нас таксама да дыялогу. Прагне, каб на яго слова мы адказалі сваім чалавечым словам, але натхнёны ягонай любоўю прагнулі, каб гэта было слова таксама любові. Гэтая святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерую Марыю Віткоўскую у другую гадавіну пасля адысця да Пана. Стоячы перад Панам, прызнаемся ў нашых правінах і слабасцях. Спавядаюся Богу всемагутнаму. И вам, браты и сестры, что Зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, вельмі вялікая віна. Тому прошу найсвятейшую, Заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моління наше, які сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молімся. Усемагутны вечны Боже, святло вернага люду, ласкава напоўні ўвесь свет Тваёю хвалою і дай пазнаць Цябе ўсім народам узянні Тваёй праўды праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына,
які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Amen. Читание книги мудрости Сираха. Похвала мудрости у ей самой. Исправлена буде яна сярод свайго народа. На сходе найвышэйшага яна открывае вусты свае, і перад ягонай магутнасцю будзе ўсхваляць сабе. Тады загадаў мне стварыцель усяго. Той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў, у Якубе пасяліся. І ў спадчыну прымі Ізраіль. Спрадведку самага пачатку ён стварыў мяне, і ніколі я не перастану існаваць. У святым шатры перад ім я служыла, і так умацавалася на сіёне. Ён таксама даў мне адпачынак ва ўмілаваным горадзе. У Ярузалеме улада мая. Укаранілася я ў праслаўленым народзе, ва ўласнасці Пана ў спадчыне ягонай. Гэта слава Божае. Дякуем Пану Богу. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Хвали Иерусалим Пана, прославляй Сион Твоего Бога. Бо ён умацовує засови брамаў Твоих, благословляйся род Тебе, сынов Твоих. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Ён усталёвує мир на Твоих межах, и насычает тебе отборною пшеницей, и он посылает слово свое на землю, вельми хутко летит его слово. Слово сталося телом и поселилося меж нами. И он обвестил слово свое Якубу, постановы своей присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинив, яны не ведають присудаў ягоних. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцаў. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, які благословил нас у Христе усяляким духовным благословленным на небесах, бо Ён выбрал нас у Ім перед творением свету, каб мы были святыми и бездоганными перед Ім у любови. Ён предвызначил нас у насыпаўленні праз Иисуса Христа, паводле уподабання сваёй волі дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якую Ён адарыў нас ва ўмілаваным, пачуўшы пра вашу веру ў Иисуса Христа і пра любоў да ўсіх святых, не перастаю дзякаваць нас за вас Богу, успамінаючы вас у малітвах сваіх, каб Бог Пана нашага Иисуса Христа, Отец славы, даў вам духа мудрости и объявления у познании Яго и просветлил вочы сэрца вашага, каб вы ведали, у чым надзея паклікання Ягонага і якое багацце слаўнае спадчыны Ягонай сярод святых. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хвала Тебе, Христе, якого обвестили
Пан з вами. З Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово, і воно було у Бога спрадвеку. Усьо праз Його сталося, і без Його нічого не сталося з того, що сталося. У Ім було життя, і життя було світлом людей. А світло світить у темрі, і темря не огарнула Його. Було світло правдиве, яке освітляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, і світ праз Його стався, і світ не познав Його. Прийшло до свого, і своє Його не прийняли. А тим, хто прийняв Його, дало уладу стати Божими дітьми. Тим, хто вірить у ім'я Ягонне, хто не від крові, не від жадання тіла, не від жадання мужа, але від Бога народився. Слово сталося тілом і поселилося між нами, і бачили ми славу Ягонную, славу, яку має ад Отця одинародний, повний ласки і правди. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядзем на хвілінку, паважаныя браты і сёстры. Мы ўжо сёння, напэўна, трэці раз чуем гэты фрагмент Евангелия, а так, зрэшта, пачатак Евангелия паводле святога Яна. І гэтыя словы, якія цяжка ўспрымаюцца на слух, іх варта чытаць, бо, напэўна, з таго, што мы цяпер прачыталі, мала хто з нас памятае і зразумеў так насамрэч. Ну, але гэта спецыфіка гэтага тэксту, таму раю, вярнуўшыся да сваіх дамоў, каб таксама той, хто прагне яшчэ глыбей перажыць сённяшнюю літургію Божага Слова, сённяшнюю таксама эўхарыстычную літургію, каб таксама сягнуць яшчэ дома да гэтага фрагменту. Пачатак Евангелія паводле святога Яна. Кожны з нас прагне шчасця. Кожны з нас прагне мець такія здольнасці, каб заўсёды прымаць добрыя рашэнні. Каб умець выбіраць паміж тым, што добрае і вельмі добрае, альбо нават часамі паміж то, што благое і добрае, а часамі паміж нібы двумя дабрамі, але адно можа быць вельмі прыгожа замаскаванае зло, а другое насамрэч можа быць прыгожым дабром. Але на першы менавіта погляд яно будзе тое замаскаванае, больш прывабнае. Гэта ёсць распазнаванне. Гэта таксама ёсць дар Святога Духа. Гэта ёсць адна з якасцяў, ці дароў, таксама можна сказаць, духоўнага жыцця, нашага хрысціянскага. Магчымасць распазнавання. Распазнавання паміж тым, дзе дзейнічае вораг, а дзе дзейнічае Дух Божы. Яшчэ раз паўтаруся, са свайго ўласнага досведу ведаю, што 80% таго, што ў жыцці адбываецца, і хай будзе з гэтага 60% тое, што кажацца гэта добрае, і насамрэч мы вельмі лёгка ідзем за гэтым, потым пры далейшым разгляданні аказваецца, што гэта падшэпты ворага, што гэта ёсць пакуса. Але вельмі цяжка на пачатку вось так, у пэўным сэнсе гэта зразумець і ўбачыць. Бо калі мы знаходзімся ў стане граху, то распазнаць тое, што падсоўвае мне злы дух, сатана, практычна немагчыма. Калі мы ідзем шляхам духоўнага ўзрастання, гэта таксама праца над сабою, гэта змаганне са спакусамі, гэта такое на ўсіх франтах узрастання духоўнае, тады мы паволі распачынаем менавіта бачыць гэту розніцу. Праз нейкі час мы распачынаем чуць унутрэнні голас, які нам падказвае, Дух Святы падказвае, асцерагайся, тут небяспечна. І тады мы, прыглядаючыся, бачым менавіта ўсю гэтую хідну злога духа, які хоча нас весці. Чалавек, які прабывае ў грахах, вельмі лёгка паддаецца. Чаму? Бо фактычна для яго гэта штодзённасць. Браць тое, што падае злы дух, і вельмі часта ён ужо гэта не хавае ў прыгожую абёртку, у фантик. Мы разумеем, што калі жывем у грахах, то грахі для нас становяцца чымсьці натуральным, мы у пэўным моманце ўжо нават не шкадуем за іх. А што гэта ідзе далей? Або вызнаем іх на споведзі вельмі рэдка, бо рэдка да яе прыходзім, або ўвогуле нават не ўсведамляем, што тое чи іншы чын, ці нават погляд, чи святапогляд з'яўляецца грахоўным. Чалавек тады пападае ў пэўную такую пастку падману,
з якой сам з вялікай пэўнасцю выдабыцца не зможа. Заўсёды будзе патрэбна дапамога іншага чалавека чи іншых людзей. Можна сказаць, супольнасці касцёла чи супольнасці парафіі. Мы часамі чуем, што парафію называем сям'я парафіяльная. У гэтым менавіта ёсць сэнс. То, што мы сёння тут сабраліся ў гэтай святыні, ў Доме Божым, у вашай мясцовасці, у вашай парафіі, што адзін аднаму павінны дапамагчы ў цяжкіх момантах той, хто трошачкі ўжо пайшоў далей, хто-то больш зразумеў, хто-то больш перажыў, для таго, каб памагчы тым, хто яшчэ, быць можа, блыкае ў гэтых цёмных карыдорах духоўнага жыцця, асабліва гэта на пачатку, калі мы толькі-толькі уваходзім, каб гэта пазнаваць. І вось распазнаванне – гэта вельмі важны момант у жыцці хрысціянскім. Если яшчэ раз паўтаруся, мы яго не асягнем, то так насамрэч наша жыццё духоўнае будзе аніякім. І мы будзем цэлы час ісці па гэтым жыцці, церпячы, не разумеючы, чаму адбываецца тое чи іншае, заўсёды у нейкім пачуцці жалю альбо злосці да іншага чалавека, нават да самога Бога. І наша духоўнае жыццё, яно будуецца на 3 фундаментах. Бо нездарма я распачаў сваю пропаведь менавіта з гэтых слоў, што кожны з нас хоча быць шчаслівым. Кожны з нас шукае магчымасці выбраць лепшае паміж таго, што нам прапануецца ў гэтым свеце, ці то ворагам, ці гэтым светам. І вось менавіта гэтая магчымасць выбара, яна патрабуе ўзрастання. Мы павінны гэтаму навучыцца. Мы павінны мець нейкі базіс, нейкую апору дзеля таго, каб умець распазнаваць. І першым, напэўна, з гэтых 3 самых такіх фундаментаў, яны будуць раўназначныя, гэтыя фундаменты. Але заўсёды, можа, такім першым, бо, ведаеце, так ёсць сакраменты святыя, да? Они ўсе роўныя, але першы – гэта хрост, бо без яго потым мы не можам прыняць іншых сакраментаў. Таксама ў духоўным жыцці першым такім базісным фундаментам з'яўляецца Божае Слова, якое мы распазнаем, значыць, прымаем, слухаем, і якое нам ужо потым дазваляе увайсці ў глыбіні малітвы. Малітва з'яўляецца другім фундаментам духоўнага жыцця. І гэта ўсё разам дапамагае нам потым якасна і добра перажываць 3 фундамент – гэта святыя сакраменты, якія нам пакінуў сам Гасподзь. І вось Слова Божае – гэта тое, што у пэўным сэнсе дазваляе нам уваходзіць у глыбіні Бога. Калі мы кажам пра Біблію, пра Святое Пісанне, то кажам, што гэта слова жывое. Чалавечае слова, яно мёртвае. Мы кажам, і яно знікае. Гэта слова не сталае. Наша слова вельмі часта нічога не значыць. Вельмі часта наша слова, яно не будуе, раніць. Можа, конечно, быць абыякавым, хаця я веру, што кожнае слова чалавечае, оно або прыносіць добро, альбо прыносіць зло. У свеце духоўным няма пасрэдняга стану, няма нейтральнасці. Няма такой магчымасці, што я жыву ў гэтым свеце, але я нейтральны. Я ні з д'яблам не важуся, з Богом у мяне трошки там хочацца, але як получаецца, не. Заўсёды моя душа гэта будзе лініяй фронта, барацьбы, бо выкуплена найсвяцейшай кроўю Пана Езуса. І проста быць вось так пакінутай, нікому не патрэбнай, гэтага ніколі не можа быць. Бог прагне збаўлення маёй душы, бо ўжо яе адкупіў ад граху. Але пакінуў нам вольную волю дзеля таго, каб мы выбіралі. Тут вось патрэбна гэта распазнаванне, каб умець выбіраць, як я ўжо казаў, міжду добром і злом, паміж добром і сфальсіфіцыраваным добром, якое можа быць вельмі падобнае да добра, але насамрэч з'яўляецца злом. Можна тут успомніць, правда, спакушэння Адама і Евы у садзе эдэмскім, калі сатана вось менавіта падыходзіць да Евы і прапануе не адразу там зграшы, але памятаем гэты дыялог, паволі, сеяць сумненне ў сэрцы Евы. А скаштуй. Бог ведае, што калі скаштуеш, адкрыюцца твае вочы і пазнаеш добро і зло. І станецеся як богі.
Бог ад цябе нешта хавае, Бог не хоча табе шчасця, Бог не хоча менавіта, каб ты быў моцны. Чи ж не так грэх робіць у нашым сэрцы? Бо вельмі часта мы лёгка прыпісваем Богу тое, што ад яго ніколі не паходзіла. Праблемы, беды, хваробы, смерці. Вельмі лёгка нам прыходзіць абвінаваціць, дзе ты быў, Божа, тады калі? Калі для мяне было страшна, сорамна, калі было, быць можа, быў крыўджаны. Дзе ты быў? Чаму тады за мяне не заступіўся? Можа, тады, калі я быў дзіцём? Можа, тады, калі быў безбаронны, і хто-то мяне нішчыў? Дзе ты быў? Вельмі лёгка, праўда, мы тады абвінавачваем Бога. І вось менавіта, вяртаючыся да нашай душы, як лініі фронта, дзе Бог заўсёды будзе змагацца, то таксама і сатана змагаецца за нашу душу. Чаму? Бо яго час мінуў. Ён ужо зрабіў свой выбар у вечнасць. Яго выбар – гэта быць без Бога. Па-нашаму гэта пекла, ад. Мы маем гэты шанс быць з Богам. Сатана зайздросны гэтаму, бо мы створаны на яго вобраз і падабенства. Гледзячы на нас, злы дух бачыць тое, што ён згубіў, бачыць вобраз Божы. Бачыць тое, што мы нашмат-шмат меншыя ад яго, менш разумныя, менш хуткія, мы фізычныя, мы маем цела, мы больш абмежаваныя. Ён дух без абмежаванняў, чыстая інтэлігенцыя, магчымасць ведання ўсё таго, што створана Богам, перад ім няма таямніцаў. Але ён сказаны на вечнае асуджэнне. Мы маем шанец. І цяпер вось менавіта момант распазнавання. Святое Пісанне, Божае Слово, калі мы яго кранаемся, калі яго слухаем, яно распачынае жыць у нашым сэрцы. Бо ведаеце, чаму я ставіў на першым месцы менавіта Божае Слово? Таму што малітва – гэта вельмі важна, бо гэта дыялог з Богам. Так нас вучылі яшчэ да першай камуніі. Але калі мы не маем Божага Слова ў сабе, то малітва яна становіцца толькі творам нашага інтэлекту. Мы размаўляем, чи чытаем нейкую малітву. Вельмі часта, напэўна, заўважылі, аўтаматычна, бо ўжо добра ведаем гэтыя заклікі, літаніі, ці ружанца, ці вяночка да Божай міласэрнасці. Такая інтэлектуальная малітва, можа, нават там сабе узносім нейкія просьбы, памятаем, за каго памаліцца, у якой інтэнцыі, просім Бога. Але это ўсё малітва інтэлекту, бо розум, бо мы разумныя. Мы можам сфармуляваць малітву, скласці яе, каб яна была лагічнай, каб яна мела свой пачатак, заканчэння. А сэрца вельмі часта ў нас застаецца як бы па-за межамі гэтага кантакту з Богам. Слова Божае менавіта дазваляе нам маліцца сэрцам. Чаму? Бо яно, калі мы яго прымаем, калі яго слухаем, калі тым ці іншым чынам гэта слово ўваходзіць у маё жыццё, яно распачынае дзейнічаць. Яно творчае. Пачатак сённяшняй Евангелія нам кажа аб тым, што на пачатку было слово, і словам было Богам, і яно было на пачатку ў Бога. Бог прамовіў, сталася. Калісьці, калі я распачаў сваё жыццё, кожны з нас мае гэту хвіліну у гісторыі чалавецтва, па-рознаму, кожны ў свой год, нараджэння, можа лепей сказаць, зачацця, Бог выказаў, да будет. Хай будзе гэты чалавек. Хай прыйдзе ў свет гэты хлопчык ці дзяўчынка. Так распачаўся ток майго жыцця, бег маёй асабістай гісторыі. І Слова Божае сказала гэта, Бог сказаў гэта, да будет. Будзе, прыйдзе. Будзе мець сваю гісторыю, будзе мець сваё жытло ў небе, прыгатаванае там для яго, як кажа пан Езус. Кожны з нас мае прыгатаванае гэтае жыллё ў небе. Так Езус кажа. І так распачалося. Слово выказанае нада мною. А потым Бог кажа, добра, ідзі, распазнавай, даю табе вольную волю, даю табе магчымасць пазнаць мяне, адкрываць мяне, бо я не хаваюся, бо я хачу менавіта прамаўляць да цябе.
І мы чуем, што Бог прамаўляе ў гісторыі чалавецтва, прамаўляе ў жыцці Найсвяцейшай Марыі Панны. Калі Бог прамовіў да Марыі, яна пабегла да Альжбеты падзяліцца, бо слова яе напоўніла. Слова было чымсьці, што яе стварыла, але таксама учыніла поўныя ласкі, так як мы ведаем з прывітання арханёла Габрыіла. І потым гэтае слова, пераказанае Альжбеце, таксама учыніла вялікае парушэнне ў доме Захарыя і Альжбеты. А потым Марыя будзе слухаць словы таксама іншых людзей і будзе іх разважаць у сваім сэрцы. Ці тады, калі пастушкі ці 3 каралі прыйдуць у Віфлеем, яны таксама будуць прамаўляць дзівосныя рэчы. І мы чытаем, Марыя захоўвала гэта ў сваім сэрцы. А потым будзе хрост, так званы, будзе афераванне Пана Езуса. І там, вось менавіта ў Єрусаліме, таксама падыдзе прарочыца Анна і Сімеон старец, якія таксама скажуць дзівосныя рэчы. І Марыя зноў маўчыць, разважае ў сваім сэрцы. Потым будзе, напэўна, шмат падзеяў, ці тыя падзеі, калі згубіцца 12-гадовы Езус у святыні Єрусалімскай. Памятаеце, таксама скажа, чаму вы мне шукалі? Ці ж не ведаеце, што я павінна быць там, што належыць майму айцу? І чытаем, Марія не зразумела гэта, але захавала і разважала гэта ў сваім сэрцы. А потым будуць шмат навукаў, катэхезаў, якія Езус будзе абвяшчаць, і яна будзе гэта ўсё ў сваім сэрцы храніць. Потым будзе крыж, потым будзе малітва Пана Езуса на крыжы прабачэння, ускліканне «Божа мой Божа, чаму мяне пакінуў», потым будзе смерць, будзе ўваскрашэнне, і цэлы час Марыя будзе з Езусам не толькі так фізычна, як была на працягу 33 гадоў, але з ягоным словам, якое было ў яе сэрцу і душы. Калі мы прыйдзем у пасхальны дзень, то заўважым, чытаючы Евангелія, што Марія не пабегла да гробу. Пабеглі жанчыны, пабегла Марія, пабегла Марія Магдалена, пабег Ян апостол, Пётр, але не было там Марыі, Маці Божай, Маці Езуса. Чаму? Бо яна ведала, што Езус жывы ў сваім слове, быў у яе сэрцы. Не разумела шмат, але праз гэта навучылася даверу да Бога. Браты і сёстры, мы сёння чуем гэты прыгожы гімн Божаму Слову, які усклікае Ян апостол, распачынаючы сваё Евангелие. Вельмі прыгожае Евангелие, якое стаіць асобна ад рэшты 3 Евангелияў, напісаных Маркам, напісаныя Мацвеем ці таксама Лукою. Прагнем сёння з усяго сэрца менавіта кранацца Божага Слова. Купіць, если не маем, гэта экземпляр Святога Пісання. Если маем, працярэць яго пыл, адчыніць можа на пачатку з Новага Запавету, чытаць, разважаць, шукаць добрых каментарыяў святых, якія таксама разважалі і пакінулі нам вельмі прыгожыя свае каментары да Святога Пісання. Можа быць, таксама прасіць Духа Святога аб тым, каб натхняў, паказваў у гэтым Божым Слове маю штодзённасць. І тады мы заўважым, як інакш бягаць да таго, каб узмоцніцца і атрымаць Божую дапамогу. Жадаю, каб Божае Слово было тым словам, якое дае нам напранак, і каб мы навучыліся распазнаваць менавіта тое, што фальшывае. Фальшывых словаў сёння вельмі шмат. Але менавіта наша шчасце, спакой, унутраняя свабода залежыць ад таго, ці мы навучымся распазнаваць Бога Слова, ці мы, на жаль, будзем хадзіць за словам ворага, якое часамі патрафіць вельмі якасна сфальшаваць яго, зрабіць нібыта падобным да Божага. Толькі той, хто ідзе шляхам духоўнага станаўлення, адразу распазнае менавіта гэтую змяінную мову злога, а заўсёды распазнае сапраўднае, праўдзівае слова Бога. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Христа.
Божого одинародного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народженага нествореного, одинасутнага Айцу, праз якого ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога, з Девы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які ў сваёй бязмежнай мудрасці і любові паклікаў нас да жыцця, узнясём супольнай малітвы і просьбы. Молімся за касцёл Христовы, каб праз сакраменты ён мог усюды сведчыць аб любові Бога да чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб ён быў айцом і братам усіх людзей на зямлі. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб, набываючы веды аб жыцці ў сусвеце, яна паглыбляла таксама свае веды пра Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, турмах, каб яны таксама пачулі добрую навіну пра Збавіцеля, які прыйшоў на зямлю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асабліва за Марыю Віткоўскую, другую гадавіну, каб Христус, вера ў якога яна вызнавала на зямлі, стаў ёй узнагародою на небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы сярод штодзённых цяжкасцей умелі захаваць унутраны спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу Хрысте, Збавіцель свету, выслухай малітвы Твайго касцёла і прывядзі ўсіх людзей да дасканалай любові і радасці вечнага жыцця, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Амен. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Ойча ласкавы, асвяці гэтай дары збавенным нараджэннем Твайго Сына, які паказаў нам шлях праўды і абяцаў жыццё вечнае, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серци. Узносим їх до Пана.
подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ojcze, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. У ім сёння заяснеў таямнічы абмен, які прынёс нам збаўленне. Калі Твоё слово прыняло нашу недасканалую натуру, смяротны чалавек быў знесены да вечнай славы, і ўжо на зямлі мы сталі сведкамі, спадкаемцамі неба. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў прославляем Тебе, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який идет в имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Марыю і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам
і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому наполненной вдячности осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, штоденного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Цябе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкава супокою дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой пагана, нехай заўсёды будзе с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягонную. Ангельский спев понад землей лунаем. Христа Рождество всем людям обвящаем. Побачьте в жолобе дитя, покладена на сено, и он Божий
ангельский спев, понад землей лунае. Христа роство, всем людям обвящае. Мы щирой верой збавцуем, як пастухи визнаймо. Поклон йому, як мудреці отдаймо. Мы щирой верой збавцуем, як пастухи визнаймо. Поклон йому, як мудреці отдаймо. Ангельский спев, понад землей лунае. Христа роство, всем людям обвящає. Так як Марія всей душой Христа к собі приймаймо. Любов свою і Богу, і людям даймо. Так як Марія всей душой Христа к собі приймаймо. Любов свою і Богу, і людям даймо. У Бетлеєм спішаймо до стайні, бо там цуд. У ясельках Син Божий, Ён збавить Божий люд. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки. Поклон Ему отдайте, володари земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки. Поклон Ему отдайте, володари земли. Молимся. Пане наш Боже, покорно Цябе просім, праз гэты сакрамент ачысці нас ад грэшных схільнасцяў і дапамажы дасягнуць жаданага збаўлення праз Христа Пана нашага. Амен. Паслухаем парафіяльную аб'яву. Перажываем сёння другую нядзелю пасля ўрачыстасці нараджэння Пана. Заўтра ў панядзелак, 6 студзеня, урачыстасць аб'яўлення Пана, якую традыцыйна называем «Тры каралі». Гэта абавязковая ўрачыстасць, таму мы маем абавязак удзельнічаць у святой імшы і ўстрымацца ад неабавязковай працы. Святыя імшы ў нашым касцёле заўтра, як у нядзелю, у 8, 10, 12, 17 і 19 гадзін. Падчас кожнай святой імшы асвячэнне крэйды, кадзіла і вады. Таму просьба ўзяць з сабою крэйду і воду. Наступную нядзелю прыпадае свята хросту Пана. Заахвочваем у гэты дзень да хросту дзяцей. Таксама заахвочваем да падзякі за дар нашага хросту. Таксама гэта літургічнае заканчэнне перыяду Божага нараджэння. Аднак традыцыйна калядкі будзем спяваць да 2 лютага. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Нагадваем, што ў буднія дні святая імша вечара ў нашым касцёле ў 18 гадзін. Інтэнцыя жывога ружанца. Молімся аб еднасці хрысціян,
каб мы разам давалі сведчанне сучаснаму свету. У наступную нядзелю святая імша ў 14 гадзін у капліцы ў Палянах. На гэтым тыдні мы распачынаем душпастырскія наведванні, якія традыцыйна называем калядой. Гэты звычай, вядомы здаўна, нарадзіўся з думкі, што Бог паслаў людзям свайго сына. Святар прыходзіць у нашыя дамы ў імя Хрыста. На стол, засланы белым абрусам, прынята ставіць крыж або іншы знак веры, святую ваду і запаленыя свечкі. Калі вада не асвечана, то трэба паведаміць аб гэтым святару, які спачатку асвяціць ваду, а потым асвяціць ёй дом або кватэру. Таксама, па магчымасці, добра было б, каб сабралася ў гэты момант уся сям'я. На гэтым тыдні па калядзе наведаем у сераду, 8 студзеля, з 11 часоў раніцы, Міхал Коні, Навасяды, Куцькуны, Володькаўшчына, Бернікі і Антаны. У чацвер, 9 студзеня, з 11 гадзін, Сухадолы, Болтуп, Мардасы, Сякераўцы, Укропішкі, Загорнікі, Харонжушкі, Буні, Александраўка. І пасля абеду з 16 гадзін Кракоўка, вуліца Леніна. У пятніцу, 10 студзеня, з 11 гадзін Гароднікі, Стрэльчыкі, Дружба, Ягелаўшчына і Грынцы. І з 16 гадзін Кракоўка, вуліца Юбілейная, Гагарына і Першамайская. У суботу, 11 студзеня, з 11 гадзін Лэйлупка, Навашышкі, Павяжы і Ажалеі. Калі хтосьці, можа, не да канца даслухаў, то можна на дошцы аб'яву, там ёсць расклад, можна будзе паглядзець і ўсё даведацца больш дакладна. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманні нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні дайшлі да пана нашыя парафіяне. Олег Кірдзік, 52 гады, Владзімір Ягела, 58 гадоў і Эдвард Юргілевіч, 60 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечна няхай ім свеціць, няхай Адпачываюць у пакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай, памолімся аб еднасці хрысціянаў, каб мы разам давалі сведчанне сучаснаму свету, а таксама за праваслаўных хрысціянаў, якія святкуюць Божае нараджэнне на гэтым тыдні. Тваёй абароне аддаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай маленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пані наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пані Яснагорская, Молися за нас, Мария Пані Яснагорская, молися за нас, Мария Пані Яснагорская. молися за нас. Дзякую ўсім за малітву падчас гэтай святой імшы. Жадаем усім добрага нядзельнага адпачынку, та таксама пабожнага і плённага перажывання новага тыдня, які сёння распачынаем. На гэты тыдзень прымем Божае благаслаўленне. Pan z wami. И с Духом Твоим. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу. Зорка Бетлеемска над землею зяє, радостную весть людям обвещает. Не спи, будища, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, будища, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться.
a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało